Гаворыць Мінск, сталіца Рэспублікі Беларусь. Зноў нам кажуць, што ў гэтым наша сіла. Нам насці гэтыя сілы, сілы гэтыя нам насці. Нам знасці гэтыя сілы. 2000 годов нашей витебской земли, это наша родима, и мы ее сыны, песни витебского ветра и плачего дождю, промен солнечного цвета, помеж каменев я живу. Хрен тебе в вочы і траса ў бок. Гэта сапраўдны беларускі хіп-хоп. Хрен тебе в вочы і траса ў бок. А в таким хіп-хопе ты і марыць не мог. Веша, не забудь про плеши, что я пораўнаў шаковой гладью белизны. Плеши, массажовый вечер, мое милой пане, доброй лаской тули. Ветром стомленным Птушкаю неба узняться, бачыць людей на пляцах, ведаць, что не схаваться. Покахал я ляльку, пацаны, на свою бяду. Долго я не мог открыться, думал, слова не знайду. Памятаю, залетал, в гости, да я ходил, под окном ее чакал. Беларусь, а после жару заметь, коли Господь усіх на той свет позоветь.